Сёння нам Бог послал Своего Сына, вечную радость неба земли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Ахвяра Святой Мши складаецца за душы чысцовыя. Молімся таксама за Софью Мечислава Янкоўскіх, за Рэгіну Хмялеўскую, 7-й дзень пасля смерці. Просім, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебя, благословляем Тебя, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отця, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на собі гріхи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молімся. Усемагутний вечний Боже, Ти керуєш небом і землею. Вислухай ласкаво просьби Твоего народа, і одари наші часи з упокоєм. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читание книги пророка Исаии. «Деля Сиону не буду молчать, деля Иерусалима не супокоюся,
пакуль не ўзыдзе, як святло справядлівасць яго, і яго збаўленне не запалае, як паходня. І ўбачаць народы тваю справядлівасць, і ўсе каралі тваю славу. І назавуць цябе новым іменем, якое вызначаць вусны пана. І будзеш каронаю славы ў руцэ пана, і каралеўскай дыядэмай на далоні твайго Бога. Ужо не скажуць пра цябе пакінуты, і зямлю тваю не будуць больш называць пустыняй, але будуць называць цябе маё ўпадабанне ў ім, а зямлю тваю замужняй, бо ты спадабаўся пану, і зямля твая атрымае мужа. Бо як юнак бярэ замуж дзяўчыну, так возьмуць цябе сыны твае. Як жаніх радуецца нявесце, так узрадуецца табою твой Бог. Гэта Слова Божае. Оповядайте між народами про славу Пана. Оповядайте між народами про славу Пана. Співайте Пану новую пісню, співай Пану вся земля. Співайте Пану, славьте Його на ім'я. Оповідайте між народами про славу Пана. Опишайтесь дня в день Його збавлення. Оповідайте між племенами про славу Його. Поміж усіми народами про цуди Ягония. Оповідайте між народами про славу Пана. Отдайте Пану племена народов, отдайте Пану славу и моц. Отдайте Пану славу теле имя Его нога. Оповідайте між народами про славу Пана. Поклонитесь Пану велично святыни, прижився земля перед Його обличчям. Кажите між племенами Пан володарить, і Он буде судить народи справедливо. Оповідайте між народами про славу Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, розне ёсць дары, але той самы Дух, розне служэнні, але Пан адзін і той самы, розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Аднаму даецца Духам слова мудрасці, другому слава пазнання паводле таго самага Духа, іншаму вера ў тым самым Духу, іншаму дар аздараўлення ўсё ў тым жа Духу, іншаму цудатворства, іншаму прароцтва, іншаму распазнаванне духаў, іншаму розныя мовы, іншаму тлумачэнне моваў. А ўсё гэта здзяйсняе адзін і той жа Дух, які ўдзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Он покликав нас праз Євангеліє, каб ми тримали
вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. Хвала Тобі, Пані. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маці Єсуса була там. Быў запрошены на веселье так само и Иисус, и вучни ягоныя, и коли не хапила вина, маці Иисуса сказала ему: «Не маюць вина». Отказаў ёй Иисус: «Жанчына, ці гэта моя або твоя справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 кабенных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Jesús сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху, і кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Jesús у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоныя, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння евангельская гісторыя забірае нас на вяселле, дзе прысутнічалі Jesús, яго вучні і яго маці. Вяселле у юдэяў святкавалася некалькі дзён. У міжземнаморскай культуры, там, дзе расце вінаград, важнае месца займае віно, як напой. Віно змешвалі з вадой, так яно добра наталяла смагу. І недахоп віна на вяселлі мог бы стаць прычынай скандалу. І мы можам успомніць, што вяселле з'яўляецца таксама ў Бібліі сімвалам адносін Бога і чалавека, Бога і яго народу. І вось на вяселлі прысутнічае Jesús. І чаму нас можа вучыць гэтая гісторыя? Здаецца, гэта гісторыя важная, таму што гэта пісанне першага цуду, які ўчыніў Jesús. Але гэта гісторыя важная таксама, бо вучыць нас важнасці прысутнасці Хрыста і Марыі ў нашым жыцці. У Злучаных Штатах на одну перадачу па тэлебачанні, на якую звычайна запрашалі якога-небудзь знакамітага чалавека альбо таго, хто праславіўся на гэтым тыдні, напрыклад, эту вечаровую перадачу запрасілі 10гадовага хлопчыка, які уратаваў 2 сваіх сяброў, таксама маленькіх дзяцей, якія праваліліся ў вугальную шахту, ён іх уратаваў, і яго запрасілі на перадачу, як такога мясцовага героя. І вядучы зразумеў, што хлопец гэты верыць у Бога, ён расказваў, хлопчык, што ходзіць у касцёл. У яго спытаў тады вядучы: «А ці ходзіш на катэхезу, на заняткі па рэлігіі?» Хлопчык сказаў, што «Хожу». «А што вы праходзіце там?» І ён кажа: «Апошняе, што мы праходзілі, гэта першы цуд Jesúsa Хрыста у Кане Галілейскай». І ён тады пытаецца вядучы: «І чаму вучыць цябе гэтая гісторыя?»
І хлопчык не ведаў, што адказаць, а потым сказаў: гэтая гісторыя вучыць, што калі ты арганізоўваеш вяселле, то трэба запрасіць Марыю і Езуса. І сапраўды, хоць гэты адказ можа быць наіўны, але у гэтым адказе ёсць зярно праўды. Запрасіў сваё жыццё у сваю сям'ю Марыю і Езуса. І ў розныя хвіліны, асабліва ў хвіліны выпрабаванняў, а таксама ў хвіліны, калі мае за што падзякаваць, памяць пра тое, што побач з табою Марыя і Езус зменіць тваё жыццё, кантэкст твайго жыцця стане ўжо іншы. І другая справа, чаму вучыць нас сённяшняя гісторыя, гэта словы Марыі. Усё, што ён скажа вам, зрабіце. Гэта як бы рэха тых слоў, якія прагучалі тады, калі Маісей вывеў ізраільскі народ з Егіпта, яўрэйскі народ з Егіпта, і размаўляючы з Богам, Бог кажа яму: скажы народу, што калі будуць выконваць маю волю, якая выражаецца ў запаведзях, атрымаюць маё благаслаўленне, я буду заўсёды верны сваім абяцанням. І калі народ гэта пачуў, ён сказаў: усё, што сказаў Бог, выканаем. І Марыя просіць ад нас таго ж самага. Усё, што кажа вам Езус, тое і рабіце. Хоць, можа быць, не заўсёды мы можам зразумець, прыняць Божую волю, і нам здавацца дзіўнай, як здавалася дзіўнай слугам з вяселля у Кані. Яны налівалі у каменныя збаны ваду. Гэта былі вялікія ёмкасці, сотні літраў. З вадой у святой зямлі праблема. Хутчэй за ўсё, гэта была студня з-пад зямлі. Трэба было з-за скалы, з-пад скалы дастаць гэтую ваду. Але яны даверыліся, што атрымаецца штосьці добрага з гэтага мерапрыемства. І так сталася. І мы маем прасіць у Бога распазнаць, якая ж твая Божая воля, гэтую волю прыняць, выконваць, палюбіць, зрабіць яе сваёй. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Бог паказвае нам праз Езуса Хрыста сваю любоў, узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за кіруючых дзяржавамі, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне.
Цябе просім. Молімся за памерлых, за душы, якія церпяць у чыстцы, за памерлых Соф'ю і Мечыслава Янкоўскіх, за Рэгіну Хмялеўскую, каб як зерне, кінутае ў зямлю, прынеслі багаты плён у небе. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы, каб мы былі верныя Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваёй любові ўласным прыкладам. Праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Амин. Пан з вамі. І з Духом Твоим У гору сэрцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Года гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Паннай Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, глаза на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, глаза на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос,
и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Цябе, всемогутный Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святого, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага
Иисуса Христа. Твое володарство и моц. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыць яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Поранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, Я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у Свою добрыни з'єднай усіх, кого Ты поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Amen. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусів і пасток злобою. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князь войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які нас душу смиють по світі. присядьте, паслухаем аб'явы. У літургіі на гэтым тыдні у аўторак успамін святой Агнешкі, у пятніцу святого Францішка Сальскага, у суботу свята навяртання святого Паўла Апостала. Наступная нядзеля – нядзеля Божага Слова. Святая імша ў стоўбца кожны дзень у 9 раніцай і ў 18, у суботу у 9 і 19. У нядзелю, як заўсёды, у 11 і 18. Заняткі па падрыхтоўцы да канфірмацыі адбываюцца ў суботу ў 18 гадзін, яны трансліруюцца па Ютубе. Дзякуем за ахвяраванне і працу ў касцёле і капліцы. У ларку заахвочваем набываць малітоўнік «Ойча наш», часопіс «Дыалог», абразы, свечкі, ружанцы і іншыя пабожныя рэчы. На гэтым тыдні пастырскія наведванні будуць выглядаць наступным чынам. У панядзелак заўтра я буду з пастырскімі наведваннямі у дамах нумар 3, яшчэ засталося 2 кватэры, нумар 4, нумар 6А па вуліцы Цэнтральнай. У пятніцу дом нумар 12 па вуліцы Цэнтральнай. У суботу дамы нумар 13, 15, 15А, 17, 17А, 19. У 19-м доме раней запрашалі святара у 6 кватэр, цяпер засталася толькі адна, 58-я. Чамусьці. Няма кантактаў да кватэры 14, 19, 52, 53, 78. Калі жадаеце, варта звярнуцца ў ларок альбо напісаць у суполцы ў вайберы, каб святар да вас зайшоў, калі вы жывіце у гэтых дамах. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак у Задвор'і, у аўторак у мікрараёне Паўночны, Северны, на вуліцах Спартыўная, Някрасава, Пераможцаў, Рабінавая, Сталічная. У сераду ў пасёлку Паўночным, па ўсіх астатніх вуліцах Белавежскай, Заводскай, Сінягоўскага, Салагуба, Каганца, Кроманскай, Клюева, Васильковай, першай і другім завулках Сасновых і завулку Вішнёвым. У чацвер ксёндз Ігар будзе на вуліцы Сацыялістычнай. У пятніцу на вуліцах Казлова і Мічурына. Перад наведваннямі вам будуць тэлефанаваць. Хто хоча прысвяціць падчас наведвання сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць пра гэта падчас званка па тэлефоне. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословить и стережет всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Фаміяні наш судотворця, став печені оморонця, нам щас моління покажи.
Боже, а Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слухаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. Адры ласкай хвалы алтара слуху Твайго отца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекой дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа праз Хрыста. Анёл панский звездовал Пані Марії, і зачала в Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в великую смерти нашей. Аминь. Ось я слуга панская, нехай мне стане